Пытанне пра унію з Польшай ужо 450 гадоў запар не дае спакою нашым суседзям як на захадзе, гэтак і на ўсходзе. Гэтых уній, калі лічыць ад Крэўскай уніі 1385 года, на працягу 2 стагоддзяў было 9. І нашы суседзі, і заходнія, і ўсходнія, лічаць, што пасля Любліну, пасля 1569 году ўжо не было ніякага Вялікага княства Літоўскага, а была суцэльная Польшча. На мой асабісты погляд, гэта суцэльная хлусня. Але мяне цікавіць іншае. Чаму нашы продкі, ліцвіны да русіны, якія мелі сваю дзяржаву, Вялікае княства Літоўскае, рускае, дыжамойцкае, часцяком ішлі на падпісанне уній з Польшай, а потым заўсёды парушалі умовы гэтых уній, і ўсё вярталася да таго, што было раней. Мне здаецца, каб зразумець гэткае развіццё падзей, трэба звярнуцца да асаблівасці беларускага нацыянальнага характару. Лепш за ўсё гэтыя асаблівасці вылучыў, падкрэсліў Ігнат Абдзіраловіч, які ў 21 годзе выдаў у Вільні славутае эсэ «Адвечным шляхам». Ён паказаў, што беларусы, яны нашчадкі двух рэлігійных і культурных традыцый. Гэта традыцыя заходняя, з Рыму, каталіцтва, і гэта традыцыя з Канстантынополю, з усходу, гэта праваслаўе. Дык вось, на думку Абдзіраловіча, беларусы заўсёды хістаюцца паміж усходам і захадам, ніколі не становяцца пры гэтым ні ўсходнікамі, ні заходнікамі. І думка такая тут, што беларусы мелі жаданне заўсёды нешта атрымаць з гэтага свайго памежнага становішча. Зразумела, што не заўсёды удавалася нешта атрымаць, але такое імкненне існавала. Як вядома, у 1430 годзе восенню памёр вялікі князь Вітаўт. Пасля гэтага паны і баяры Вялікага княства сабраліся на элекцыйны сойм у Вільні і абралі новага князя. Было вылучана 2 кандыдатуры. Па-першае, гэта малодшы брат Ягайлы Свідрыгайла Альгердавіч, і па-другое, гэта малодшы брат Вітаўта Жыгімонт Кістутавіч. Большасцю галасоў атрымаў перамогу на сойме Свідрыгайла. І адразу ж пачаўся узброены канфлікт паміж Свідрыгайлам і польскімі магнатамі. Спрэчка ішла за Валынь і таксама за Падолле. Амаль штогод цягнуліся бойкі, перавагі ні адзін з бакоў не атрымаў, тады было падпісана перамір'е на 2 гады. Пасля падпісання польскія магнаты вымушаны былі прызнаць, што Свідрыгайла сапраўды вялікі князь. Але потым ён склаў ваенна-палітычны звяз з Тэўтонскім ордэнам. Гэта люты вораг польскага каралеўства. Палякам гэта вельмі не падабалася. Яны склалі змову, і ў ноч з 31 жніўня на 1 верасня 1432 года у Ашмянах нейкі Лаўр Зарэмба са сваімі людзьмі учыніў напад на Свідрыгайла. Свідрыгайла здолеў адбіцца і ўцёк у Полацк. І пачалася грамадзянская вайна, якая цягнулася аж на 7 гадоў. Паміж кім? У заходняй часткі Вялікага княства баяры ды паны абралі сваім вялікім князем Жыгімонта Кістутавіча, а ва ўсходняй частцы Вялікага княства застаўся Свідрыгайла. У першыя дні кастрычніку таго ж году з Кракава ў Вільню прыехала польскае пасольства ў складзе 7 чалавек на чале з біскупам кракаўскім Збігневым Алясніцкім. Жыгімонту, як паветра, была патрэбна вайсковая дапамога ад палякаў, бо войска ў Свідрыгайла было 2 разы больш, чым у яго. І каб атрымаць гэтую дапамогу, ён пагадзіўся з усімі умовамі палякаў, і 15 кастрычніка была падпісана унія. Палякі ад'ехалі да хаты з гародні вельмі задаволеныя. Яны лічылі, што з гэтага моманту Вялікае княства ўжо пераўтварылася ў аўтаномную частку Польшчы. Аднак, атрымаўшы вайсковую дапамогу ад палякаў і перамогшы Свідрыгайлу, Жыгімон далей рабіў усё не так, як спадзяваліся палякі. Ён спрачаўся з імі па кожнаму пытанню
і аддаў ім толькі 4 памежныя замкі на Валыні, больш нічога. І ўсё б яго было добра, але ён моцна памыліўся ў сваёй унутранай палітыцы. Ён быў вельмі падазроны чалавек, таму ўсюды бачыў змовы, здрады і жорстка караў падазроных, у тым ліку горлам, гэта значыць смерцю. А на усе дзяржаўныя пасады прызначаў нікому невядомых дробных баяраў. І гэта ў часы, калі знатнасць паходжання, старажытнасць роду лічылася найвялікшай каштоўнасцю сярод арыстакратаў. Таму не дзіўна, што ўсюды сярод гэтых князёў, паноў, баяраў паднялося страшнае абурэнне. І была складзена сапраўдная змова. Яе ўзначаліў князь з Валыні, праваслаўны князь з Валыні Александр Чартарыскі. Ён прыехаў у Вільню, там яму дапамаглі віленскі ваявода, таксама трокскі ваявода. Потым з Вільні ў Трокіс, дзе знаходзіўся палац вялікага князя, хітрасцю пранік у палац, і разам з нейкім скабейкам яны забілі Жыгімонта, закалолі яго віламі, як тую сабаку. І ў хуткім часе пасля гэтага паны ды баяры вялікага княства абралі новым князем 13-гадовага сыну Ягайлы, Казіміра Ягайлавіча, які вярнуў гэтыя замкі назад да вялікага княства, і ўсё пайшло як раней. Калі мы ўзгадваем пра уніі, прыходзіць на ум, што адзін сучасны палітык збіраецца падпісаць ужо 4-ю дамову з суседняй дзяржавай. Мне здаецца, хлопец моцна трывае нашу традыцыю. Вось усё з гэтай уніі. Калі хто хоча больш падрабязна ведаць пра яе, хай чытаюць нашы матэрыялы на сайце Еўрарадыё.